усім аматарам беларускага футбола. Вітаем БДУ ФК. Ну а што тычыцца футбольнага клуба Мінск, то пакуль з вами на вельмі цікавае супрацьстаянне. Рыхтуюцца каманды згуляць свой матч 7-га тура Макслайн жаночай лігі. Ну а мы з вами нагадаем, што больш займаліся настроем і скажам мы з вами, што адна гульня у 7-м туры ўжо прайшла. Дынамо БДУ ФК ў Мінску экзаменавала яшчэ адных прадстаўнікоў Брэсцкай вобласці і гульнявы дзень супрацьстаяннем Мінска і брэсцкага Дынама. Асістуе з'яўляецца прадстаўніцай нашага чэмпіяната. Гэта велізарная, такая нават, скажем, перамога брэсцкай футбольнай школы. Зноў жа момант каля варот у нас на поле. І застаюцца ў нас таксама ў запасе футбольнага клуба Мінск Уляна Узун, 77 нумар, Лада Пашкоўская, нумар 44. Увайсці ў штрафную не атрымліваецца. Гэта брэсцкія футбалісткі мяч перахапляюць, але няўдалы вынас. Зноў жа Мінск будуе сваю атаку праз камбінацыю. Яшчэ не так даўна гуляла яна за футбольны клуб Мінск. Потым быў перыяд у зорцы БДУ, ну а цяпер Наталя Смыкович бароніць колеры брэсцкага Дынама. Тым часам забівае у нас Мінск. 1-0 становіцца лік у нашай сустрэчы. І хто, калі не капітан, Лена Мірошніченка адкрывае лік у нашым матчы на 15-й хвіліне. Віншуюць капітана яе партнёркі. Ну а тут пытанне да абароны брэсцкага Дынама. Як жа так? Мірошніченка засталася адна у штрафной суперніц. Ініцыятыву забраў, але пасля забітага гола такое пачуццё, што гараджанкі супакоіліся і нельга гэтага рабіць у сустрэчах з брэсцкім Дынама. Вось зараз добры перахоп, можа разгарнуцца добрая атака, удар па варотах здалёк і Мар'яна Брылёва перахапляе, спрабуе контратаку разгарнуць, але не даходзіць мяч да Мірошнічэнкі. Дарэчы, бачым мы, што часцяком яна з'яўляецца адрасатам гэтых перадач. Падача ў штрафную, не даходзіць мяч да Зубко пасля першай паловы. І здавалася, што давядуць гэтую гульню да лагічнага сканчэння, але ж піншанкі здолелі адгуляцца. І вось у нас яшчэ адзін момант у Мінска, але ж Дынама. І вось, можа быць, момант выходзіць на рандеву з Мар'янай. Перадачу на партнёрку. Зноў жа Валюк. Такі мурочак у нас атрымліваецца. Вікторыя дае прастрэльную перадачу, але Дар'я Вінаград перакрывае. Вымушаныя мінчанкі пачынаць усё спачатку. Зубко цягне мяч па фланзе, супраць яе Смалоўская. Зубко падае, але падае дакладна ў рукі галкіперу. Адправіць мяч далёка наперад на палову поля суперніц. Пералятае ён Вараб'ёву, далятае да Кубічнай. Кубічная вельмі неасцярожна Ксенія дзейнічае ў гэтым эпізодзе, але ж прыкрывае. Выйграе яе Мінск. Асаула аддае Уляна перадачу на партнёрку. І вось Вікторыя Валюк у штрафной. Вікторыя Валюк праходзіць суперніц, прабівае па варотах, але гулялася Націнкова, шукае партнёрку, там бяжыць па супрацьлеглым краі Зубко. Націнкова уводзіць мяч у штрафную, але ж зноў жа Дар'я Вінаград. Уляне Асауля. Асаула наперад. Аддала перадачу. Можа зараз атрымацца небяспечны момант у Мінска. І арбітры, і будзем глядзець мы за пачаткам. Даволі роўная ў нас гульня адбылася ў першым тайме. Вось можа ўзнікнуць момант у брэсцкіх футбалістак, але Мар'яна Брылёва з дапамогай Вікторыі Казакевіч. Брэсцкія футбалісткі памыляюцца, даюць магчымасць мінчанкам разгарнуць сваю атаку. Гэта Міраслава Зубко, яна нават прабівае, нават не падае. Усе футбалісткі у сініх цішотках у нас у штрафной. Які момант узнікае каля варот Мінска, не залятае. Мяч не страціла, выходзячы ў атаку, але ж вось зараз прыносіць свой плён прэсінг Мінска. Удар Валюк па варотах, але ж вельмі склізкі лік для футбольнага клуба Мінск. Бо бачылі мы па канцоўцы тайма нумар 1, што могуць брэсцкія футбалісткі і забіць. Мінск у атацы. Смірнова. Удар па варотах, але ідзе мяч
Рыхтуецца у нас падача ад Мірошнічэнкі. Вінаград ляціць у барацьбу і з-за гэтага забівае Мінск свой другі гол. Пералятае мяч галкіпера брэсцкага «Дынама». І ніхто не прыкрываў там адну з футбалістак каманды гаспадынь. 2-0 у нас становіцца лік у другім тайме. Двойчы. І у нас з вами працягваецца гульня ўжо пасля іншага стандарта. Мінск у сваёй атацы, але ж Дар'я Вінаград ратуе. Выйграюць барацьбу за мяч футбалісты брэсцкага «Дынама», але ж перадача наперад. Сустракаецца з мячом Смірнова. Перахоп ад брэсцкага «Дынама». Далёкі удар ад Смыковіча, але ж не памыляюся футбалістак. Будуе брэсцкае «Дынама», але ж ляціць мяч дакладна ў рукі Дар'і. Ледзь не астатніх момантах за брэсцкім «Дынама», але ж яшчэ адна памылка. Перахоп ад Мінска, і зараз Націнкова можа момант стварыць. Аддае перадачу на Зубко. З мячом Міраслава удар па варотах, і хвіліна у нас з вами ідзе. І вось можа ўзнікнуць момант, але ж зноў жа Брылёва футбалістка і атрымала жоўтую картку. Моцны закід на мяжу штрафной. Прымае там мяч Вікторыя Валюк. Валюк працягнула праз двух абаронцаў, дала перадачу, удар па варотах ад Ейсмана, але ж не закруціла тая мяч. Пашкоўская. Асаула. Кубічная. І памыляецца Ксенія ў прыёме. Ёсць момант і шанец у брэсцкага «Дынама» для таго, каб небяспеку саздаваць. Падача. Ну а ў матчы на стадыёне «Дынама» учора быў зафіксаваны лік на карысць гаспадароў 4-1. Ну а тым часам Мірошнічэнка спрабуе прайсці Паліну Голубеву. Не атрымоўліваецца ў яе гэтага зрабіць з першай спробы. Вось зараз перадача ў бок Валюк. Валюк разварочваецца, прабівае недакладна, трапляе. Брэсцкага «Дынама» будзе залежыць ад іх супрацьстаяння з Зоркай БДУ. Калі базавая каманда зборнай пераможа, то берасцейкі апусцяцца яшчэ на пазіцыю ніжэй. Момант у Мінска. Валюк аддае перадачу, удар па варотах, і як зараз не трапляе ў створ Ліяна Мірошнічэнка. Замену. І ўсё, гучыць свісток. Ну а на сёння будзем развітвацца. Добрага вечара і да пабачэння.